Алексей дудараўе процяг скарочана, Чтаю по па падручніку беларускай літераттуры для вось класа. Пасля песні ой ляцелі гусе зброду. Ганна, воное дзіва, ваську с не бачыла, а вецёк аб'явіўся помніть, любіць. мульцік бубнець поблажліва, а толькі ныла ўсё няудачлівая яго радзіла няудачна ён атрымаўся а ён цябе на ўсю краіну увесь народ цяпер ведае што на зямлі жыве ганна зежак і што сын у яе ёсць хоць і далёка але ж ёсць гатрыт ой ёюой зірніце вы на іх загарэліся засвяціліся аж блішчаць Мультик мікіта ты ідзе адсюль я цябе прашу гастрыт не пайду нечга тут да ганны ганна я цябе паважаю, але я чэсны я справядлівы не крыўдуй ні пра цябе гэта ўсё не ён гэта ганна ах хто ж мульцік табе вушы па закладвала ці што пра нашы жвешки гаварылі гастрыт другие ввешки другая ганна и другі віцёк ён такое не мог напіс написать не мог мульцік дых што ж яна сама про сябе напісалагастрыт не ведаю дзе ён у яе дзе ганна вы ж ведаете сядзітьгастрыт і каторы раз толькі ганна прашу не крыўдуй я чэсны я справадлівы. У мяне у самога дзеці неудачныя. Расце у карміў іх, дык быў хаы, а вырослі дрэнным стаў. Грошы толькі пасылаюць, рублями ад мяне адкопліваюцца, а каб что-нибудь такое і не падумаюць і не ўспомніць, няудачна. Мольцік, а вось віцёк пры яе ўспомніў, узяраў і напісаў гатрыт ага сяжу на нарах як кароль на емянінах переддайце для май маці ой ляцелі вусе мульцік ідзі адсюль гастрд не пайду мульцік ганна не слухай да ганны просча тваё перадавалі ці не ганна не пачулая правежкі толькі што добра чалавеку калі ў яго куточак родны на зямлі ёсць дзе некалі босы парасе бегаў добры значыць што цябе чакаюць і помнят заўжды яшчэ нешта а прозвішча не пачула яні самага пачатку слухаць стала муцік перадавали канешне і тры бярозкі пад акном у цябе растуцьгастрыт стоп калі ён з'ехаў бярозка адна была а гэтыя дзве без яго выраслі я памятаю скажыце адкуль ён пра гэтыя бярозкі ведае ні аднага разу не прыязджаў пісем мне пісаў адкуль ён ведае мульцік прашу цябе мікіта сыдзі з вачэй не дай і мне пад старашю турму сесці да ганны я ведаю што пра цябе перадавалвалі пра цябе і вячком яго завуць і ў партызанах жа ты была і вешкі і пра бацьку ж цябе па бацьку цябе во і паўна ласттрыт а вось і не па бацьку яе васильіўна мульцік ражано як ганна Гэта піліпа майго воипаовичам звалі мульчикк дык як жа гэта я забыўся гастртрыт все ясна так я і думаў тыцнуў пальцам у мульціка ён напісаў заявку зрабіў за месца твайго вязька мульчикк ды не гана что ты не что ты выдумаў дурань гастрыт ну артыст но ну, мульцік за такія штучки ведаеш што бывае мульцік ты пры чым тут я ён мабыць напісаў і прапіліпа а там пераблыталігастрыт хопят лухту нясці там не блытаюць ганна устала з лаўкі нато ты гэта васіль не варта было цяжка пайшла прэч мульцік крычыць услед ды няхай мне руки адвалляятся калі гэта я пісаў. Тыы да я же пісаць разумна не ўмею, Ды да і не ведаю нават куды. Ганна! Ганна не азірнулася, Пайшла. Гатрыт сумна глядзіць ею услед. Мульцік нагастрыта. Гастрыт, расстрою толькі бабу з-за глупства. Мльцік. Выцягвае са штана ў дзягу. Здымай штаны. Гастрыт, что? Мульцік, здымай штаны, я цябе вучыць буду гастрыт ну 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 мульцік наступае на яго асталоп пень гатрыт бульдозер пракляый што ўбе пад сарочкой гастрыт таксама завёўся рэбры у мяне пад сарочкой и пуп мульцік а сэрца дзе тваё сэрца радасць у чалавека была Я наш без яе ўсё жыццё сваё трое дзетак у партызана з голаду памерлі старэйшы сын без весці піліп вярнуўся кулямі ды асколкамі начынены два месяцы пожыў в ведьька адзін застаўся дык і яго жыццё наперкаякк пайшло адна ўсё жыццё гаротніца толькі ты яе ў царкве вешай як пакутніцу святую а ты латрыт а я не дазволю не дазволюўсяму народу усяму государству галаву дурыць мільёны людзей падманьваць у мяне таксама дзеці але ж я не хачу каб мне парадуя пра гусе і спявалі по нашаму радыю только праўду перадаюць і нечага мульчикк махнул рукой што з табой гаварыць цяпла ў цябе чалавеча няма хоць сто гадоў яшчэ пражыві не даведаешся праз самоее галоўнаетрыт Пра што гэта? Муцік, навошта мы і людзі з таго свету на гэту зямлю прыходзім, Навошта жывём? Ратрыт, Нжо ведаеш, Мунцік ведаю, земляля холодная, і неба холоднае. Космас яшчэ халаднейшы Да сагрэлі Ддушушами сваімі сагрэлі, і зямлю, і неба і адзін аднаго грэ жа грэй, грэй. хаця чым табе грэць холодны ты гастрыт у мяне 36ці6 якла ўсіх мульцік не светіць на цябе сонца пайшоў гастрыт у свет сам ты не прыдумаў што сказаць і змоў зацямнне дрэмлі стары журавель ціая зорная ноч вісіць над неперспектыўнай вёскай І ці то ўяўляецца ці то снецца старым жухарам яе наступная павольныя ўрачыста падыходзяць да калодзежа іх дзеці старэйшая дачкагастрыта набірае ваду мульціка грышка ў дджынсах і ў вышыванай кашулі ганіны ванька у вайсковым дапамагаюць ёй смяюцца бязгучна жартуюць потым схіляюцца да вядра прагна п'юць самую смачную ваду свайго дзяцінства прыгожыя ссвяочныя нейкія мульцік ванна и гатрыт сядзяць на лавварцы і цёплымі усмешкамі ггляддзяць на дзяцей цямнее раствараюцца ў цемені дзеці знікаюць старыя пачынае святлець вечар з'яўляецца мульцік доўга доўга глядзіць на дарогу уздыхнуў падышоў да кколодзежа пачынае даставаць ваду прыходзіць гатрыт у свежай кашулі пры гальтуу нават сумныгастрыт здароў мульцік зноў прывалокся кіта я сварыцца больш не буду у мяне на цябе нерваў не хапае сядзі і маўчыгастрыт маўчу а ты раскажы мультикк чтогастрыт смяецца як учора коня прасіў старшыні і ж ты кавалерыст барон цыганскі коня яму трэба узятку нават даваў мульцік я купіць хацеўгастрыт навошта ён табе мульк отчапісягастрыт ска на что адчаплюся мульцік малако людзям трэбагастрыт а ці ты яго даіць збіраўся мульцік змагу я трымаць карову адзін назапасіць на зіму сена сілы нямашака ды да і касіць няма дзе, а будзе ў мяне конь ды да я і на ўсім паўсвету за лета аб'ездзіў бы там косну там пахаапцы сена на запасю бы і карове і яму і соткі свае араць і зрабіць будзе лепш і дроў прывесці жыдне з ім лягчэй будзе сябе карміць буду і застанецца яшчэ а так годдва веш дзяржаве на шыю сяду як і тыгастрыт я не на шыі я на пенсіі мультикк а з канём я сам прокармлюся Гастрыт ты гэтыя свае кулацкія замашкі кінь мульцік, атамны век канчаецца, яны ўсё кулако баяцца Гтрыт Конь гэта срэцтва, производства мульцік, дык што? Гастрыт А калі табе даць срэдцтва ў руки, огого, ты такую багатую гаспадарку на сваіх сотках закручыш, чарця моташ настане. мульчикк і добра Гастрыт і скочышся мульцік куды, гастртрыт да мелка бужаазнай ідэалогіі мульчыкі ка ідэлогіяні восемьдесят гадоў лягчэй мне будзе з канём больш бульбы вырашчу малако будзе замест аднаго пасючка трох трымаць буду дык так я ж сам не зем яму ні адной бульбінай і шкваркай цэлы дзень жыву прадам калгасу гастрыт ага і грошы канешне ў кішэнь багацець пачнеш мульцік куты ж я падзенуся з гэтымі грашыма яны ж на кніжцы ляжаць будуць надзжно выгаднаобна я ж на гэтыя грошы гвардзію ўзбройваць не буду каб супраць улады ісці я ж не дзянікін я мульцікгастрыт дай табе коня дзянікіным станеш мульцік цфу гэта ж трэба такім ідэйным прыдуркам урадзіццагастрыт і што чалавеку яшчэ трэба ўсё ёсць государство пра яго клапоціцца пенсію плоціць а ён мульцік гэтымі грашыма сына ад мяне адбілі пяты год немаведама дзеба дзяіцца бацька роднага забыў гастрыт ты что што ты вярзеш прычым тут пенсія мульціка пры тым ведае ён Што мне яе даюць а раздаюць значыць з голаду не здохну, а не здохну з голадаў навошта ж пра мяне клапаціцца пісьма пісаць як ты там бацька жывеш маешся у нашым неперспектыўных вешках ведае рубель ёсць сталооўка ёсць накормяць якім будзь хуляшом а я бздаецца крапіву з лебядой ел каб толькі ўнука ці унучку за руку павадзіцьгастрыт распусціўся ты васіль ой распусціўся нічога не баишься демагогіяй займаешься усім незадаволены і гэта табе не тое і тое не гэта ой няма на вас пастуха мультикк а на цябегастрыт а я сазнательны мульцк ну канешне ідзі гуляш у сталку есці гатрыт что ты до да гэтага гуліша прычапіўся сёння шніцаль давалі мульчик ну шніцаль гастрыт вздыхну ой няма пайшоў мульцік адзін глядзіць на дорогу <coughs> стамілася бедолага я думаю салюткі дзель на небе і добрых людзей грэеш і дрэнных і ніякіх дзякуй табе адпачываюжо хаця дзе там Земля кажуць круглая амерыканскую амерыканцаў значыцца грэзь пойдзеш давай давай і ім трэба і там мусіць ёсць людзі што чакаюць сябе і любяць і такія во не перспектыўныя шкілеты як я і дзеткі маленькія дай ты ім здароўе радасці спалі ўсё благое сваім цяплом дастае вядро воды. Адносіць яго да калодзежа вылівае на траву пачынае набіраць новае толькі там не затрымлівайся ўжо як мне здаецца дык ты ўсёткі нашага роду племені мабыць на нашу зямлю трохі раней зірнула і блін наш на цябе падобны і бохан хлеба наша але і астатнія твои дзеці і іх любіць трэба любі не стамляйся і нас і іх ну шчаслівай табе дарогі набраў вады пайшоў у свой двор са свайго двара прыходзіць ганна марудна марудна опускае ў колодзеж вядро звеня жалески падымаяе перелівае ваду свое вядро узняла понесла поставіла вядро на зямлю помахала рукой яа зноў трошки пранесла зноў паставіла падышла да лавачкі села заплакала ціха аднымі вачыма прыходзіцьгастрытгастрыт чаго макрэч развяла ганна селоло ў машака мікіта поўнае вядро ўжо занесці не магу гастрыт а нато табе поўнае ганна прывыкла гастрыт адвыкай ганна казушна паіць трэба сабе бульбіну якую зварыць і каб каля парога поўнае вядро стаяла гастрыт пагаварыць трэба азірнуўся ганна гаговоры гастрыт пеначата не бачыла ганна каго гастрытта майго рыжага ганна негастрыт збег некуды воўчае мяс а я праз яго цэлую ноч не спаў ганна празкатагастрыт праз яго можа паміраць куды пабег каты ж кажуць на вачах баяцца паміраць ганна не вачыла я твайго пеначета гастрыт лёх учора з вечара толькі вочыкрыў толькі драмаць пачаў чуе нехта глядзіць на мяне вот так блізка блізка нахіліўся і глядзіць аж страх да сарца ўзяў вочы расплюшчаў нікога зноў драмаць глядзіць пад люга ганна ды да хто ж гэта гатрыт а каб я ведаў нашла неў нейкае позірк дурны здаецца пранізваеўся ў галаву наскрозь і пад падушку зазірае ганна адзінота гэтамікіта мне калі пілі памёр гэткая ж мроіласягастрыт а мой смерць ужо прыглядаецца якога боку замяў чапіцца ганна му і яна касае гастртрыт ды не ранавата яшчэ ганна яно заўсёды ранавата гастрыт праската гэта ўсё брадлівы зараза быў ганяў я яго біў а ён аказваецца спакой у сцярох панаах